Так выглядаў галоўны ўезд на тэрыторыю Пліска альнозаводу 5 гадоў таму. Падобна ён выглядае і цяпер. Але ў было заводу з'явіўся новы ўласнік. У канцы лютага завод быў прыдадзены на аўкцыёне прыватнаму прадпрыемству з Гомельшчыны. У свой час, калі працаваў паляводам, а потым брыгадзірам трактарна-паляводчай брыгады, мне неаднойчы даводзілася перасякаць эту прахадную. Сапраўды, без іскрагасільніка туды заехаць было немагчыма. Вытворчасць ільновалакна справа вогненебяспечная, сухі лён гарыць як порах. А яшчэ ты вытворчасць вельмі пыльная і шумная. Пра гэта казаў і Лукашенко, калі наведваў Аршанскі льнокамбінат у 2016 годзе. Очень шумно, и скажу откровенно, еще очень пыльно. Конечно, не то, что было. А вось на Пліцкім заводзе цяпер не шумна і не пыльна. Ён не працуе з 2015 года, а ў 2017 прызнаны банкрутам. Некалі ж тут віравала вытворчасць. Сюды на перапрацоўванне паступаў лён не толькі з Глыбоцка, але і з суседніх раёнаў. Пабудаваны ў 1966 годзе, у найлепшыя свае гады завод даваў працу больш як 400 чалавек. Яшчэ ў 2010 годзе тагачасны кіраўнік Віцебскай вобласці Александр Косінец хваліўся, што на заводзе будзе праведзеная мадэрнізацыя з усталяваннем высокапрадукцыйнага тэхналагічнага абсталявання. І грошы на это выдзяляліся. Планавалася ж суцэльнае адраджэнне льноводчай галіны. Это политическая культура. Самое главное, что этого льна не хватает. В мире никто не хочет заниматься льном, потому что эта культура тяжелая. Значит, рынок будет. Рынок есть. Чем дальше, тем больше. Рынок есть сёння. Услужліва ўстаўляе хтосьці з чыноўнікаў. Хіба толькі яшчэ хвастом не віляе. Але гэта таму, што яго няма. Затое галава ёсць, каб ківаць. Але, відаць, гэтыя галовы не так зразумелі наказ Лукашэнкі. Тонкой настройкой отсечь импорт и все продавать свое. Вось і адсеклі імпарт. Толькі не льнопрадукцыі, абсталявання і новых тэхналогіяў. Таму і ляжыць завод у Пацвіллі ў руінах, як пасля вайны. Лукашенко называе лён палітычнай культурай, бо яна адлюстраваная на ягонным гербе. Руінаў Пліцкага заводу на ім толькі не хапае. У гледача можа ўзнікнуць пытанне, чаму завод месціцца ў Пацвіллі, а называецца Пліскім? Так склалася гістарычна. Да 1962 года Пацвілля належала да Пліцкага раёну, а з 1950 года нават было яго адміністрацыйным цэнтрам. У 1962 годзе Пліцкі раён ліквідавалі. Ільнозавод жа ў гэты час ужо будаваўся. Так і захавалася за ім эта назва – Пліскі. Цяжка сказаць, ці даць новае дыханне гэтаму прадпрыемству новы ўласнік. Будзе працаваць дрэнна? Дзяржава забярэ ўласнасць. Будзе працаваць добра? Таксама можа адціснуць. Жывы прыклад – металапракатны завод у суседніх Мёрах. У Пачвіллі новы ўласнік плануе перапрацоўваць пясок. Міжволі ўспамінаецца жарт, што калі ў Сахары будаваць камунізм, то неўзабаве там скончыцца пясок. Так і Беларусь па Лукашэнку можа напаткаць лёс Пліска раёну і Пліска заводу. Спачатку знік раён, потым завод, а пасля знікне і краіна? Ці ўсё ж знікнуць павінен хтосьці іншы? Змейцер Лупаш, Белсат.